Вітаю шаноўных гледачоў Белсату, мяне завуць Кацярына Андрэева, і гэта моя першая журналісцкая праца пасля 5 гадоў зняволення. Сёння мы сустрэліся з легендарнай беларускай праваабаронцай Настай Лойкай, каб запісаць інтэрв'ю. Наста, прывітанне. Прывітанне. Што гэта за месца, дзе мы знаходзімся? Мы знаходзімся ў цэнтры Варшавы. Гэта творчая прастора. Мне её паказалі праз першых же дней, як я была ў Варшаве, таму што я рабіла сустрэчу з сваімі сябрамі і сяброўкамі, і вось гэта месца мне параілі для такіх мэтаў. Гэта вельмі утульнае і файнае месца. Пойдзем пакажу. То хадзем. Прайшоў месяц з таго часу, як мы з табой абедзве вызваліліся. Свабода, якая яна аказалася для цябе? Чаканне, рэальнасць, ці моцна яны адрозніваюцца для цябе? Мне зараз вельмі цяжка гэта ацэньваць, таму што першых, напэўна, 1,5 гады, першыя 2 гады ў зняволенні я сабе ўяўляла, што можа быць, як можа быць, і нейкія варыянты і свабоды, якой яна можа выглядаць для мяне, а потым гэта неяк прыцерлася, і хутчэй я толькі ўяўляла асобныя кропкавыя рэчы, з кім я хочу сустрэцца, каму я хочу што сказаць, што зрабіць, может быть, для мяне базавыя першасныя рэчы, і пакуль я раблю так, як гэта сабе запланавала, то бок хутчэй свабода такая, як я яе сабе запланавала. Я не чакала, што гэта адбудзецца так хутка, і таму, напэўна, я не была гатовая да зусім хуткіх праактыўных дзеянняў, і мне падабаецца захоўваць такі трошкі павольны рэжым. Што цябе больш за ўсё здзівіла на волі? Давай будзем казаць і пра такія побытавыя рэчы, і таксама пра глобальныя. Пачнем з побытавых. Што больш за ўсё было нязвыкла пасля часу, праведзенага ў турме? Я бы не сказала, што для мяне штосьці прынцыпова змянілася. У Варшаве, памятаю, мне здзівіла, што пабудавалі новы музей сучаснага мастацтва паміж палацам навукі і культуры і гандлёвымі цэнтрамі. І ён так вельмі дзіўна для мяне спачатку выглядаў, але я яго ўжо наведала, і ён вельмі дарэчны, і мне вельмі падабаецца. І гэта было такое, напэўна, адзінае здзіўленне ў Варшаве інфраструктурна, а астатняе мне падаецца, што мала што змянілася, і нават людзі мала ў чым змяніліся, і гэта вельмі файна адзначаць, і шмат хто кажа, што я мала змянілася. Ёсць людзі, якія сапраўды вельмі выраслі за гэты час, там мае калегі-калежанкі, ёсць людзі, якія сабе ў эміграцыі дазволілі новыя заняткі, на якія нават раней не знаходзілі часу, ці нават баяліся памарыць пра іх, а тут раскрываюць сябе з новых бакоў. І вось гэта было такім добрым здзіўленнем. Ёсць, канешне, шмат негатыўнай нейкай інфармацыі, негатыўных з'яваў, але я пакуль спрабую мінімалізаваць гэта вакол сябе. Якія змены ў свеце з тых, што ты ведаеш, але пакуль дэталёва не разглядаеш, каб захаваць свой эмацыйны стан і свой спакой, але з таго, што мы ведалі нават у калоніі сядзячы, што самае балючае і непрыемнае глобальна ў свеце за гэты час змянілася? Усе часам казалі, што свет ужо не той, все так жорстка адбываецца, так шмат вось гэтых войнаў, якія блізка да нас, тое, што перабудоўваецца зараз структура Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, якая для нас была заўжды вельмі важным механізмам па абароне правоў чалавека, а зараз гэта стала зусім скарочаныя некаторыя опцыі, але тым не менш я спрабую на гэта нават глядзець пазітыўна і нават спрабую падтрымліваць і кажу, можа быць, адны механізмы будуць зараз неактуальны для нас, і гэта новы выклік, каб стварыць новыя механізмы. То бок я заўважаю рэчы разнабаковыя і спрабую не канцэнтравацца толькі на негатыўнай інфармацыі, і ў гэтым, мне падаецца, мы якраз вось гэтым нашым працяглым досведам можам скарыстацца, асабліва тое, што я доўгі час была ўвогуле на турэмным рэжыме, і я не атрымлівала зусім ніякай інфармацыі, і зараз я спрабую да любой з'явы падыходзіць з розных бакоў. І гэта той навык, які я атрымала хіба ў калоніі. Дзень твайго выхаду з ПКТ гэта было наша агульнае свята. Мы з дзяўчатамі настолькі цешыліся, ледзь не плакалі ад шчасця. Абдымкаў і слова падтрымкі я атрымала вельмі шмат. І эта салідарнасць унутры калоніі, она вельмі адчувалася. Так што дзякую вам. Так, мы стаялі каля гэтага дворыку на ўваходзе ў фабрыку і проста з дзяўчатамі чакалі, пільнавалі цябе, каб убачыць, хто першы абдыме. У нас было такое спаборніцтва, хто першы дабяжыць да нас, каб яе абняць. Я магу сказаць, хто перамагла, але яна яшчэ, на жаль, знаходзіцца ў зняволенні. Спадзяюся, мы будзем яе хутка абдымаць тут. У калоніі ты неаднаразова казала мне і іншым дзяўчатам, што не спадзяешся на асабіста свае хуткае вызваленне і думаеш, што ў бліжэйшыя партыі вызваленых, нават калі пачаўся гэты трэк з перамовамі і людзі выходзілі, асабіста ты ў яго нібыта не войдзеш. Чаму ты так думала? Пасля выхаду з ПКТ, канешне, у мяне было
была моцная радасць ад таго, што я нарэшце выйшла з гэтага будынку і што я магу быць побач з вамі, прыносіць хоць нейкую карысць іншым людзям, кантактаваць з імі. Гэта была самая складаная частка майго гэтага шляху і выпрабавання. І ўсе былі такі ўзрушаныя, шмат хто спадзяваліся на хуткае вызваленне, захлёб распавядалі мне пра гэтых вызваленых у снежні, як Такая эйфарыя была, правда? Сапраўды, вы былі все вельмі пазітыўным настроі, а я была ў такім больш спакойным, вельмі радасная всех бачыць, і я нават не было нейкага гарызонта мару, што вось у бліжэйшы час таксама выйду. Я разумела, што калі да мяне такая празмерная ўвага, што хутчэй за ўсё мяне захочуць прытрымаць яшчэ, і таму я абсолютна не разлічвала. Я вельмі радавалася за вашу радасць і казала, што наперад, да, будзе клёва, калі вы выйдзеце, але я гатовая была і па сваім стане псіхалагічна на той момант, і па нейкіх маіх уяўленнях, таму што ўсё роўна я разумела, што это выйшла толькі, напрыклад, на 8-я частка. Я разумела, што это працяглы працэс. У мяне не было ні разу думкі пра тое, што я магу быць вызваленая вось у бліжэйшы час. Мы вельмі чакалі на вызваленне Марфы, таму што Марфы Рабковай, да, таму што ёй пра гэта вельмі актыўна намякалі, яна была ў гэтым упэўненая, ўжо чакала свайго вызвалення яшчэ ў лютым, але яно ўсё не адбывалася, і я такая думаю, ну вось калі нават Марфу яшчэ не вызвалілі, то што ўжо казаць і думаць пра мяне. Марфа праседзела, дарэчы, больш, чым мы з табой. Так, 5 гадоў, 6 месяцаў і 2 дні. Але ўсё ж гэты шчаслівы дзень наступіў для цябе раней, чым ты сама планавала. Як ты мяркуеш, чаму гэтак сталася? Што на гэта паўплывала? Якія механізмы, што былі задзейнічаныя, дапамаглі табе выйсці раней? Мы ведаем, што да некаторых людзей зняволеных заўжды больш увагі. Да? Мы разумелі, што там за журналістаў, журналістак асобна паступае вялізная супольнасць, да, і кажа пра іх больш. Пра праваабаронцаў той ж самай свая вялікая прафесійная супольнасць, якая вельмі моцна ўплывае і патрабуе гэтага вызвалення. І тое, што ўжо на той момант быў вызвалены Алесь Беляцкі, быў вызвалены Уладзь Лапковіч, там былі вызвалены людзі, якія трошкі раней выходзілі. І я разумела, што нейкі момант чарга да нас дойдзе, і вось я была рада, што вось ужо абяцалі Марфе, што значыць бліжэйшы час можа дойдзе чарга і да мяне, але пакуль я разумела, што это пытанне такое падвісшае абсалютна, але зграў, відаць, фактар вось гэты прафесійны, што ўсё ж такі за праваабаронцаў было асобна вельмі вялікае лабаванне, і вось яно выйшла да таго, што ўсё ж такі нас вызвалі ў першую чаргу, і па маіх уражаннях, адчуваннях, как бы насуперак унутраным жаданням, што ўнутры, там як на ўзроўні калоніі, на ўзроўні іншых органаў, мне падаецца, не вельмі хацелі нас яшчэ адпускаць, яны былі гатовы з намі паграцца в гэты розныя гульні, але ўсё ж такі вымушаныя былі праз асобны запыт менавіта нас. І мы ведаем гісторыю пра Валіка Стэфановіча, якая мне вельмі ўразіла. Да яго за тыдзень да вызвалення прыязджала сястра на спатканне і распавяла пра тое, што ён ужо 2 разы быў у спісах публічных, ужо 2 разы там родных яго прыходзілі віншаванні, і 2 разы атрымлівалася, што яго не вызвалялі. І калі на 3-й раз усё ж такі сапраўды ён быў вызвалены, гэта значыць, што нейкі вось гэты адтэрмінаваны гандаль менавіта па нас, па праваабаронцах працягваўся. Можна казаць, што амерыканцы даціснулі? Ну, можна, але я думаю, што это вынік працы, намагання вельмі вялікай колькасці людзей і профільных арганізацый. І, на жаль, ты бачыш, што не все журналісткі і журналісты яшчэ выйшлі. На вялікі жаль. Памятаем, да, кожны дзень прыгадуем Мілу Чэкіну і Анджэя Пачобута, да, і шмат каго яшчэ. Канешне, Ігара і всех астатніх мы вельмі чакаем на свабодзе. Як ты зразумела, што гэта не сон? Калі цябе сапраўды ты ўбачыла, што цябе сапраўды вызваляюць, ці складана было ў гэта паверыць, і што ты адчула на эмацыйным і, магчыма, на фізічным узроўні? У нас жа ёсць такія абсалютныя рэакцыі, вот бей, замры, бяжы, і мая апошнія гады стала замерці. І мне падаецца, это такая абарона маёй псіхікі. Як базавая наладка тваёй псіхікі. Так, і я ёй вельмі моцна адчула. У меня быў вельмі спакойны, ураўнаважаны стан. Яшчэ 17 сакавіка мне дзяўчына адна з палітняволеных кажа, што вось будзем чакаць, то вось не была ў снежні, увесь рух пачынаецца там да перамоваў. Мы дакладна ведалі, што перамовы будуць 19-20 сакавіка. Яна кажа, ну вот на заўтра чакаем, што нейкія зрухі будуць адбывацца. Я такая, так, чакаеце, добра, ідзіце, все, у гэты момант мяне выклікаюць у штаб, і са мной адбываецца вельмі дзіўная размова там, і я на падсвядомасці разумею, што, напэўна, гэта падобна на яго, на вот этот намёк на вызваленне, але прамым тэкстам ніхто нічога не прагаворвае, але я разумею, што я вельмі спакойна, у меня няма ніякай ні эйфарыі, там, ні прачування вольнасці, нічога такого, але адзінае, што я разумею, што ўнутры сябе
я ўжо адпусціла і дазволіла некаторым пачуццям вылазіць. Там, напрыклад, я прямо чула такі прыліў нейкай дзёрзкасці, нават нейкага нахабства, то бок я там шла з гэтага штаба, і я была гатова ўжо дзверы КП просто ногой адчыняць, мне падаецца, да? То бок нейкія вось гэтыя ўнутраныя все засовы, які ты максімальна прыкрываеш, там, што там ты пад максімальным кантролем, ты спрабуеш думаць пра кожнае слово, якое ты кажаш, кожны рух, які ты робіш. Пружына, так, да, гэта сапраўды вельмі шмат напружання, і яно просто мяне это напружанне стала пакідаць. І это адзінае, што я адчула ў гэты момант яшчэ вось там за 2 дні да вызвалення, але ну і ўжо праз 2 гадзіны я дакладна ведала, што да, заўтра штосьці адбудзецца, што заўтра я ўжо не дайду да працы, как бы ўжо там інфармацыя пра гэта ў мяне была, і што і Марфа не дойдзе да працы, і мне было так сумна, што толькі мы дзве, шкада вельмі, але вельмі клёва, што мы будзем разам, і как бы, я думала, ну цікава, паглядзім, як жа гэта будзе выглядаць. Была пэўная цікавасць. І, ну, было зразумела, што гэта свабода, але, канешне, канчаткова свабодна я сябе чула ўжо, калі мы пераехалі мяжу, мы былі на тэрыторыі Літвы, і вось там, калі ты бачыш гэтыя памежныя знакі, все сцягі, калі табе ўжо аформляюць візу на мяжы, там даюць папіць вадзічкі, там штосьці табе кажуць, робяць з тобой здымкі, даюць паразмаўляць голасам там з Алесем Беляцкім, напрыклад. Это быў першы чалавек, з кім я паразмаўляла па тэлефоне. Канешне, гэта ну, дае ўжо тады адчуванне, што вось так, я на свабодзе, і вось зараз у меня новыя выклікі адаптацыйныя на гэты час, і зараз трэба думаць зусім пра іншае, і не трэба думаць, як бы там встаць о 6 раніцы і пабегчы на працу. Ну, з прававога пункту гледжання ніхто не казаў нам, што мы памілаваныя. То бок сапраўды мы сябе адчулі вольнымі толькі калі перакрочылі мяжу. Ну, з правого пункту гледжання ніхто не сказаў, што мы вызваленыя нават. Ну, то бок размова словамі артыкулявана не было нічога. Першы чалавек, які сказаў, што мы вольныя, гэта Джон Кол. Джон Кол, які зайшоў да нас у аўтобус Так. на амаль на нейтральнай тэрыторыі. Так, гэта так і было. А з боку адміністрацыі нічога не зразумела. У меня няма пашпарта, у меня няма якіх рашэнняў. Ну, з боку па сутнасці я заўжды как бы в нейкіх там нават міграцыйных органаў тут я кажу, што у меня недаадбытых больш за 3 гады в калоніі. Калі вяртаюсь у Беларусь, па сутнасці на сённяшні дзень я мушу сесть зноў в калонію даадбыць гэтыя 3 гады. Шмат для каго з тых, хто доўгі час знаходзіўся ў зняволенні, ў калоніі, вызвалення, гэта была такая мэта, якая была каштоўная сама па сабе, як святло напрыканцы тунэля. А ў цябе гэтага ніколі не было. То бок ты нібыта абстрагавалася ад гэтага. Як табе гэта ўдавалася рабіць? Ну, тут некалькі сакрэцікаў, умоўна, может быць, якія мне вельмі дапамагалі. Па-першае, я шмат гадоў працавала з тэмай правоў чалавека ў Беларусі. Да гэтага шмат гадоў працавала калісьці з тэмай палізняволеных, і я вельмі добра уяўляла, што такое турэмная сістэма. Не ў такіх падрабязнасцях, не ў такіх дробязях, магчыма, але прыблізна інфраструктура была мне зразумелая. І калі ў гэта ўсё патрапіла, мне не трэба было доўга адаптоўвацца. Я цудоўна разумела, чаму я там знаходжуся. Я разумела, што мяне чакае, прыблізна які тэрмін. І я заўжды знаходзіла сабе там сэнсы ў чымсьці. Да? Там асноўны сэнс для мяне быў гэта падтрымліваць тых людзей, якія побач, у любой форме. Дапамагчы напісаць скаргу, проста выслухаць, даць нейкую параду, проста падтрымаць за ручку, проста чымсьці пачаставаць, калі мы маглі все за это рабіць, напрыклад, в калоніі мы ўжо гэта не маглі. Але у любой форме, якой я магла, я гэта рабіла, я сабе ў гэтым знаходзіла сэнс, і менавіта таму зняволенне ў ПКТ для мяне было вельмі складанае, таму што там увесь час я была адна, там вось гэта моя функцыя выключалася, і вось там мне ўжо было складана, і вельмі кепскія думкі ў галаве круціліся, таму што я не разумела, куды сябе падзець. І зараз, калі я ацэньваю все, што са мной адбылося, я спрабую не сыходзіць пазіцыі ахвяры і не казаць, што вось ай-яй, меня там рэпрэсавалі, са мной неяк кепска абыходзіліся. Не, я спрабую прынцыпова для сябе выбудоўваць іншы малюнак. Я называю нават гэта падарожжа, я называю гэта новы досвед. І для мяне з прафесійнай пазіцыі гэта быў вельмі сур'ёзны уключаны маніторынг. Моя задача была збіраць інфармацыю. Я назірала, я размаўляла з людзьмі, я апытвала іх, там я размаўляла з прадстаўнікамі адміністрацыі часам, да, то бок я такім чынам збірала неабходную для мяне праваабарончую інфармацыю. І зараз у меня ёсць пэўную выснову папярэднія, і з некаторымі тэмамі я хачу вельмі шмат актыўна папрацаваць. То бок я успрымаю гэта менавіта так, я не дазваляю гэтаму досведу сябе траўмаваць. Я ўсё роўна пайду, конечно, на псіхатэрапію папрацую з гэтай тэмай, але менавіта
Гэта мне дапамагала. І плюс, канешне, адчувала вялізную падтрымку вакол сябе, гледзячы на тое, што там лісты, можа, было толькі ад маці, але я разумела, што за гэтым усім стаіць вялізная колькасць людзей, якія шлюць мне там лісты, перадачы, проста хвалі падтрымкі. Это праходзіла праз любыя кіламетры, праз любыя муры, і я не магла гэта не адчуваць. І гэта, што нас усіх падтрымлівала. Так, нават калі нас пераконвалі, што пра нас усе забыліся, мы нікому не патрэбныя, ты ніколі не верыла. Слухай, я, можа, на 4-й, на 5-й год пачала трошкі думаць, што, можа, сапраўды у ўсіх людзей сваё жыццё, і не настолькі яны ўжо пераймаюцца гэтай праблемай палітвязняў, каб думаць пра нас штодня. А бачыш, ты не верыла. Выходзіла і казала пра нас увесь час, і я разумела, што это немагчыма. Ну, немагчыма святло схаваць там кудысьці, да, оно ёсць. І плюс мяне вельмі падтрымлівала наша супольнасць нават унутры калоніі. Наста, ты заставалася ў Беларусі ў вельмі неспрыяльных умовах, тады, калі гэта было ўжо вельмі небяспечна. Вось я памятаю Беларусь 20-го, і ўжо тады ты магла быць арыштаваная ў любы дзень за сваю дзейнасць. Але ты не толькі заставалася, але і працягвала сваю працу, працягвала заставацца праваабаронцай у Беларусі 22-го года. Што дапамагло табе так доўга заставацца на волі? Як табе гэта проста ўдалося? Я магу пажартаваць, што дзякуючы КДБ так доўга прыбыла на волі, можа быць, часткова таму. Давай пачну з самага пачатку, напэўна, з 20-го года. Недзе ў ліпені, калі не зарэгістравалі 2 кандыдатаў, і ў Менску пачаліся ўжо першыя такія праявы акцыі пратэсту. Ты кажаш пра лета 20-го? Так, пра ліпень 20-го, я ўжо не памятаю дакладную дату, калі там усіх рэгістравалі, але вось я выходжу гуляць з сабакам і разумею, што праспект весь проста бібікае, то машыны ездзяць, увесь час сігналяць, падаюць шмат гукаў, і я сыходжу в парк, спрабую гэта все не чуць, таму што для мяне гэта вельмі трывожны фон. Я разумею, што это азначае, што і шмат людзей готовых выходзіць на вуліцы штосьці рабіць. І мой папярэдні праваабарончы досвед падказвае, што любыя масавыя выхады на вуліцу сканчаюцца аднолькава. Збіццём, масавымі затрыманнямі, часам смерцямі, палізняволенымі. І вось гэта ўсё я разумела, што будзе нас чакаць. І я збегаю проста з праспекту праз парк там на каналу больш спакойнае месца, і я гуляю абсалютна хваляваннем, і першая моя лагічная думка была пра тое, што, напэўна, трэба бегчы. Трэба вот зараз сабраць усе рэчы, взяць нейкім чынам сабаку і паспрабаваць пераехаць там, вот, напрыклад, ва ўкраіну, кудысьці там пахутчэй, проста ў нейкую больш бяспечную прастору, таму што мне страшна. Таму што на нас падае святло пражэктара. Журналісты, праваабаронцы, актывісты. Так, мне сапраўды было тады вельмі страшна, і я была ў гэтым стане, напэўна, некалькі гадзінаў. І потым адбылося такое, што я проста паглядзела на сваю руку. У мяне на руцэ набіта калючы дрот з надпісам «Love and Solidarity». І я разумею, што я вельмі шмат умею, я маю вялікі досвед працы з затрыманымі, я добра арыентуюся ў судовай сістэме, і, магчыма, я ўсё ж такі буду больш патрэбная тут. Я прынцыпова ніколі не ўдзельнічала ў палітычных рухах, не ўдзельнічала ў палітычных акцыях пратэстаў ніякіх, не падтрымлівала ніякіх кандыдатаў і кандыдатак, не ставіла за іх подпісы, і нават там я для сябе вырашыла, што 9 жніўня я не пайду ні на галасаваць, я не буду ні ў чым удзельнічаць, але я гатова павалантэрыць і дапамагчы праваабарончым арганізацыям, якія профільна спецыялізуюцца там па рознай дапамозе. Моя сяброўка Марфа Рабкова ўжо працавала тады ў вясне, і я Марфе проста патэлефанавала і сказала, у меня ёсць рукі, калі я буду патрэбна дзе-небудзь пад раусамі пабыць там 9-10 жніўня там па судах штосьці дапамагчы, ты мне кажы, калі ласка, я гатовая. Вот я побач жыву там з першамайскім раусам у Менску, напрыклад, вось як мінімум туды. Як прадстаўнік Human Константа? Там я не падзяляла, праваабаронца это лад жыцця, і гэта не профіль працы Human Константа, это было выключна валантэрства, дапамога хутчэй вясне. Как бы в такім ключі. Просто як праваабаронца Наста Лойка. Просто як чалавек, які добра арыентуецца в сітуацыі і можа добра назіраць за нейкімі рэчамі, так, і ведае, што такое грамадскі кантроль. Канешне, ўжо ў 21 годзе я чула вялізны выклік в тым, што ўжо шмат хто затрыманых з дарагіх мне людзей, ўжо пачынаецца ціск на грамадзянскую супольнасць, пачаліся масавыя обшукі у тых, хто мае дачыненне да розных некамерцыйных арганізацый Беларусі, там было 150 обшукаў. І таксама СМІ. І медыя таксама. Вялікая аблава на журналістаў. Так, а да гэтага ўжо былі там праблемы, там, напрыклад, Тутбая, да гэтага ўжо праблемы былі офіса па людзей з інваліднасцю яшчэ напрыканцы студзеня, і ўжо нашы калегі былі хто ў СІЗА, хто пад хатнім арыштам. Мой тэлефон амаль заўжды быў у самалётным рэжыме. Я карысталася Wi-Fi, просто выходзіла в горад без інтэрнэта, штосьці там рабіла, вярталася дадому, ці прыходзіла месца дзесьці інтэрнэт і камунікавала вось так.
І я включала телефон толькі там пару разоў на тыдзень патэлефанаваць маці, і все, я паспрабавала максімальна не карыстацца тэлефонам. Як паказала практыка, мяне гэта трошкі выратавала, таму што калі да ўсіх прыйшлі ў ліпені, да мяне не прыйшлі. Але праз смс-кі, это смешная гісторыя праз смс-кі, у жніўні 21 года, зараз гісторыя, чаму мне дапамогла КДБ, напэўна, вось у гэтую частку патлумачу, у жніўні 21 года я записываюся да дактароў у ЛАДЭ, а ЛАДЭ табе дасылае смс-ку з напамінам, калі ў цябе прыём. Я гэтых смс-ак не бачыла, там, што тэлефон у самалётным рэжыме, але вось 13 жніўня я выходжу з ЛАДЭ, і да мяне падыходзіць дастаткова малады чалавек і кажа: «Добрый дзень, я з дэпартамента фінансавых расследаванняў, пройдзем, калі ласка, са мной». І такім чынам я апынулася 3 сутак па першай крымінальнай справе затрыманая, потым была вызваленая, і я мела статус падазронай па крымінальнай справе супраць пераабарончага цэнтра «Весна». У меня была забарона на выезд, і, адпаведна, я не магла нікуды выязджаць. Праваабаронцаў, журналістаў традыцыйна курировал камітэт дзяржаўнай бяспекі, і я так разумею, што это часткова было іх рашэнне не браць мяне пад варту, і ў тым ліку потым спыніць зачыненне да мяне гэтую крымінальную справу. Спынілі яе толькі 5 верасня 22 года было прынятае рашэнне, але атрымала я яго на рукі толькі праз месяц, таму што я патрапіла на адміністратыўны арышт на 30 сутак. І толькі вось 6 кастрычніка, калі вяртаюся з Сакрэсціна, я адчыняю паштовую скрыню і просто пачынаю прыгаць, да, таму што бачу, што зачыненне да мяне крымінальная справа спыненая. А вось 30 сотняў адміністрацыйнага арышту гэта ўжо было па іншай лініі. Так, это было ўжо па лініі губазіка, да, і мы можам как бы асобна пра гэта казаць, але гісторыя пра тое, што пры тым ёсць працэдура выезда за мяжу па медычных паказчыках. Мне следчыя 2 разы за гэты год давалі дазвол на 10 дзён, я выязджала за мяжу. Але кожны раз вярталася, і мне падавалася, што я больш-менш бяспецы, таму што фармальна крымінальная справа ёсць, актыўныя дзеянні супраць мяне рабіць не трэба, я вельмі акуратна себя паводжу. Там я доўга давала інтэрв'ю да моманту, пакуль все медыа незалежныя не сталі прызнаваць экстрэмісцкімі фармаваннямі. Я перастала даваць публічныя каментары, ну і спрабавала максімальна нейкую гэту бяспеку захоўваць. І мне падавалася, што я не кантралюю сітуацыю. 6 верасня 22 года я іду на прысуд да Марфы Рабковай і іншых, з кім я судзілі 9 хлапцоў. І там адбываецца такі хапун пасля суду. Там падышлі да цёці Сашы Францкевіч і сказалі: «Пойдзем з намі». І у меня спрацаваў праваабарончы рэфлекс, я спытала: «А куды вы её вядзеце?» І мне сказалі: «Пойдзем і табе пакажам». Да рэчы, яна цяпер у калоніі нумар 4. Так, яна в калоніі, і маці Александра таксама. Разам з маці, так. Я іх часам бачыла перад вызваленнем, ну, гэта, на жаль, так. Вось, я тады за іх заступілася, нас затрымалі 15 чалавек, а мне сказалі, што ў цябе будзе 2 разы пратаколы па 15 сутак, і калі буду себя добра паводзіць, мяне выпусцяць. Вось я адбываю 30 сутак, я выходжу, і я разумею, так, как бы уже и губазик ведает, что я тут, и КДБ как бы вось справу прикрыла, и я так думаю, значит, может, я не настолько небяспечная. Але, канешне, усе вельмі актыўна мяне угаворваюць з'язджаць. Яны кажуць: «Табе небяспечна, глядзі, там все больш і больш затрыманняў, звярні ўвагу, может быть, з'язджай». І я, па праўдзе, ўжо пачала думаць пра ад'езд. Я ўжо пачала яго планаваць, я планавала пачатку лістапада з'ехаць хаця б там на пару месяцаў, пажыць там у больш бяспечнай прасторы, тым больш у мяне ўжо не было абмежавання на выезд. Але я не паспела трошкі. 28 кастрычніка мяне затрымалі. Ты вось кажаш, Наста, што КДБ спыніў справу. Я думаю, што это яны прымалі рашэнне. Ну, фармальна справу вёл цэнтральны апарат следчага камітэта, але ўпэўненая, што ўсё гэта ўзгаднялася з камітэтам дзяржбяспекі, які курыў праваабаронцам, і таму дзякую, што яны вырашылі супраць мяне справу спыніць, што яны палічылі, што я не настолькі небяспечная і не настолькі нанесла шкоду дзяржаве. І мне падаецца, я згодна з іх ацэнкай менавіта маёй дзейнасці. А як ты для сябе гэта тлумачыш, што адна сілавая структура спыняе справу супраць сябе, а іншая тым часам, наадварот, інспіруе рэпрэсіі? Гэта сведчыць пра нейкія ўнутраныя супярэчнасці паміж сілавымі структурамі ў Беларусі? Ну, унутраныя супярэчнасці былі заўжды. У іх быў нейкі падзел сфер уплыву, і паколькі я была пад сферу уплыву КДБ, яны там дзесяцігоддзямі збіралі пра мяне інфармацыю. Я поняла, што іх на мяне дастаткова вялікія архівы, і ім падалося, што я вот на дадзены момант, асабліва пасля таго, што я сышла з вясны ў свой час, там працавала з Human Константай, мы мелі афіцыйны статус зарэгістраваны ў Беларусі. В целом, как бы это, мне падаецца, ім падавалася, што я ўжо не раблю нічога моцна кепскага, а у супрацоўнікаў базіка да мяне былі зусім іншыя прэтэнзіі. І, ну, это рознасць ацэнак і пераход вось такого моцнага ўплыву, пераход, што зразумела, што Міністэрства ўнутраных справаў на сённяшні дзень в сучаснай Беларусі мае значна большы ўплыў на прыняцце рашэння і на всю там рэпрэсіўную інфраструктуру, менавіта яны ўплываюць. І таму так адбылося, што да, я не падабалася,
яны не маглі это асабліва патлумачыць чым, але ну вот не падабалася, і это было дастатковай нагодай для того, каб мяне пасадзіць надоўга. Я адчула, што мы патрапілі в нейкую такую спіраль канфлікту. Мне вельмі хочацца нарэшце ее спыніць, то бок у меня няма да іх ніякіх прэтэнзій на сённяшні дзень, как бы я не збіраюся там з ім нічога рабіць, публічна казаць пра то, што са мной адбывалася там і што яны рабілі. Я гатова пакуль што дараваць і прыпыніць і разабрацца з гэтым ужо ў больш спакойнай атмасферы, может быть, трошкі пазней. А што ты маеш на ўвазе пад разабрацца? І як мінімум паспрабаваць з імі паразмаўляць, а ўсё ж такі, які былі да мяне прэтэнзіі, там што канкрэтна рабіла не так і што, ну, можа быць, ну, я ўсё ж такі спадзяюся, што я смагу штосьці рабіць па абароне правоў чалавека ў Беларусі зараз, у нейкі момант і ўнутры краіны магчыма, і будзе магчыма момант, калі ў нас будзе нейкі дыялог на гэты конт, і тады ўжо пра гэта размаўляць. Таму што зараз это выглядала так, што там яны мне робяць балюча, я спрабую нейк абараняцца, і мне падабаецца, як абараняюся, яны мне зноў робяць балюча, ну вось гэта было без Як конца. гульня, як Так, такое перацягванне канату. Так, і я хачу гэта спыніць, то бок зараз кажу, што ўсё, вы мне зрабілі балюча, але я гатова забыцца, дараваць вам гэта і не прыгадваць. Сапраўды, перагарнуць старонку. Ну, так, яны же кажуць, што нам далі шанец з таго, што памілоўка, яны далі нам шанец, так, на новае жыццё лепшае. Ну, якая памілоўка? Ты бачыла дакумент аб памілаванні тваім? тваім? Я не бачыла, но публічна гэта гучала, як мы ж аб'ект гандлю. Нам далі шанец, тым, што нас прадалі і дазволілі нам выехаць. Ну, не дазволілі нас прымусова, да, нас вывезлі, хутчэй это будзе больш дакладны тэрмін, але, ну, я ім таксама дам шанец на тое, каб не пераглядваць шмат разоў наша інтэрв'ю, не слухаць, што там кепскае пра іх сказала. Нічога кепскага пра іх не скажу. Яны рабілі сваю працу, яны рабілі працу, як умелі, як лічылі патрэбным. Кепска гэта ці добра, эфектыўна, неэфектыўна, пакажа час, і тады сапраўды можам размаўляць. Зараз я не бачу сэнса пра гэта казаць. Але дапускаеш, што можа прыйсці час, калі яны самі змогуць ацаніць свае дзеянні і паглядзець на іх з іншага боку, яны ж самі. Калі не яны, то іх спадкаемцы. Супер, я гатова з імі взаемадзейнічаць, вучыць іх правам чалавека, там дапамагаць з тэмай міграцыі, там яшчэ чымсьці, абсалютна гэта в маіх такіх марах заўжды прысутнічала. Вельмі велікадушна з твайго боку, Наста. Мне падаецца, што такія абставіны зараз гэта магчыма, навошта в сябе трымаць гэту азлобленасць і ну, мне гэта зараз ніяк не дапаможа. Калі мы кажам пра нейкую сусветную гармонію, вось ёсць, калі нам рабілі нават балючыя нейкія моманты, ёсць вельмі шмат радаснага, цёплага, што нас грэе, асабліва апошні гэты месяц. Мы адчулі напоўніцу, да, у намеры все, што адбывалася, і столькі вось гэтых сустрэч, абдымкаў, слова і ўсяго. І мне падаецца, яно настолькі перакрывае любыя цяжкія выпрабаванні. Это, дарэчы, тое, што мне вельмі дапамагала в калоніі, асэнсаванне таго, што это все часовае, да? Вось гэта пройдзе, да? Гэта нейкі цяжкі перыяд, я ў ім зараз я пагружаная, але калі я сабе нагадывала, што Наста гэта часова, гэта вось пройдзе, і потым будзе іншае лепшае жыццё, у цябе было цудоўнае жыццё, так, у цябе вось зараз цяжкі перыяд, і потым будзе цудоўнае жыццё пасля, магчыма, яшчэ лепшае, яшчэ больш насычанае, яшчэ больш асэнсаванае. Ёсць, канешне, нагода, можа быць, паразмаўляць пра нейкія рэчы з псіхатэрапеўтыкамі, напрыклад. Вось так гэта сябе падаставаць, калі гэта будзе мяне турбаваць. Ну, пакуль на сённяшні дзень мяне абсалютна гэта не турбуе. Да, там мы часам кагосьці штосьці прыгадваем, нейкія эпізоды, звязаныя з калоніяй. Я вельмі добра разумею, што мяне траўмавала боль за ўсё, але я не бачу сэнсу пра гэта казаць зараз публічна, проста таму, што каб што. Звяртаючыся да тваіх словаў пра ўключаны маніторынг, ці гатовая ты цяпер падзяліцца асноўнымі вынікамі гэтага маніторынгу? Што найбольш уразіла цябе ў сістэме наогул і ў гэтай сістэме ў дачыненні да жанчын? У меня было меркаванне, што эта сістэма неэфектыўная і што она толькі там людзей прымушае больш пакутаваць, ніякіх не выпраўляе, а это проста ізаляцыйная і такая пакаральная мера. Негуманна, з пазіцыі грамадства это эканамічна неэфектыўна, і мне падаецца, што варта бы яе пераглядзець, і таму тэма турэмнай рэформы это тое, чым я планую працягваць займацца. Тэма, якая для мяне стала новым адкрыццём падчас гэтага падарожжа і самай такой балючай зараз для мяне, это тэма людзей з залежнасцямі. Мне падаецца, людзі з алкагольнай і наркатычнай залежнасцю адны з самых уразлівых групаў сучаснай Беларусі, і мала хто дапамагае, яны вельмі маргіналізаваная група, ад іх вельмі шмат хто адварочваецца, і родныя, нейкія грамадскія інстытуцыі, іх профільна мала хто абараняе, і вось мне вельмі хочацца пабольш пра гэта даведацца і паспрабаваць на это паўплываць, да? Таму што там Беларусь як дзяржава на сённяшні дзень, на жаль, она сприяе тому, каб людзі пілі, тому што алкаголь прадаецца у нас паўсюдна, без ліміта па часе, па тэрыторыі, і пры гэтым, калі людзі такую залежнасць прыдбаюць,
і ў іх забіраюць дзяцей замест того, каб дапамагаць человеку павернуцца назад у грамадства, быць эканамічна эфектыўнымі, супраць выкарыстоўваць нейкія медычныя сервісы, якія ёсць. Яны ёсць, да? Просто іх не так шмат. Вельмі напладзілі вялізную частку пра рэпрэсіўных сервісаў. Да? Там у выглядзе ЛТП, у выглядзе прымусовых працаў, у выглядзе таго, што нават інспектары без рашэння суду абавязаных могуць пасадзіць там на 15 сутак і адтуль вазіць іх працаваць на сметніцу. Ну, то бок, зразумела, вельмі шмат момантаў, там без медычнай дапамогі, без перадач, без там кантакту з роднымі, і, канешне, гэта все пагаршае вельмі сітуацыю гэтымі людзьмі. І мне падаецца, што я смогу пераканаць в тым, што эканамічна мэтазгодна было бы гэтым людзям дапамагаць станавіцца на нейкі шлях іншы, і гэта не так складана. Просто весці да абмежавання продажу алкаголя па часе, просто прыбраць танны алкаголь. Я кажу пра сістэму, напрыклад, апекі над дзецьмі, таму што праблема, што пазбаўляюць абмяжоўваць бацькоўскіх правоў, але пры гэтым няма нармальнага гайдлайнса, што ім рабіць. І нават на рукі ім даюць паперку, дзе напісана, што яны мусяць зрабіць, каб павернуць гэтых дзяцей. І, канешне, это выклікае шмат складанасцей, і вось я вельмі хачу паспрабаваць дапамагаць такім людзям. Давай з табой паговорым пра асаблівасці абыходжання з жанчынамі ў калоніі. Што, на твой погляд, пакутуе і церпіць найперш? Наш ментальны стан, наша псіхіка альбо наша цела? І што найбольш дыскамфортна менавіта на ўзроўні жаночага цела? Тыя, хто прымаюць рашэнні ключавыя, гэта мужчыны. І мы цалкам ад іх залежныя. І гэта, канешне, вось такі вялізны дыскамфорт асабліва выклікае. І мне было вельмі шкада, і аднойчы там прагаварылася, што вот было клёва, каб нейкія там пасады такія важныя в калоніі займалі жанчыны, і это выклікала поўную смех, да, рэакцыю з таго боку, таму што не бачыць в гэтым праблема. З боку адміністрацыі. Так, з боку адміністрацыі. Але, это іншы дзіўны свет. Жаночая калонія, асабліва ў Гомелі, 4-я, яна вельмі не падобна на все астатнія месцы несвабоды. Яна сапраўды самая закрытая, самая строгая па ўмовах, і, зразумела, гэта накладае пэўны адбітак на нас усіх. Да? І гэта, мы кажу не толькі пра палітычных зняволеных, але пра звычайных жанчын, якія абмежаваны в кантакце з роднымі вельмі моцна, в кантакце сама нейкага вызначэння, да, в магчымасці нармальнага выжывання, функцыянавання. Это просто пра строгі рэжым і пра нейкі недахоп там гуманітарнай дапамогі, што відавочна нейкая палёгка па рэжыме патрэбная. Што мяне вельмі ўразіла, гэта, конечно, вся сістэма звязана з штрафнымі ізалятарамі. У калоніі заўжды, пакуль знаходзілася ў ПКТ, заўжды разам са мной была там ад 3 до 15 дзяўчын, якія змяшаліся ў ШИЗА. І, канешне, гэта проста ўзаконенае бесчалавечнае абыходжанне. Сапраўды, это неверагодны ўзровень пакутаў, антысанітарыі там і ўсяго. І мне вельмі хочацца штосьці зрабіць самім заканадаўствам у гэтай галіне, як мінімум весці нейкія дадатковыя групы абмежавання, да, тое, што пры мне там сидзелі непаўналетнія, там вельмі сталыя жанчыны пасля 70 гадоў, людзі з захворваннем на ВІЧ, які вельмі цяжка па здароўю, які могуць ад любого скразняка захварэць і памерці, напрыклад. Там людзі прям з тэмпературай туды патраплялі. І, канешне, вельмі не хапае проста зменаў радыкальна на ўзроўні заканадаўства. Ты памятаеш, табе было большасць часу холадна? Так, некамфортныя кліматычныя ўмовы, яны былі заўжды. То бок, нам альбо было занадта горача, альбо занадта халодна, і комфортна нам амаль ніколі не бывала, таму што это не так, што я зараз хожу, мне стане спякотна, я здыму з сябе куртачку, і мне будзе комфортна. Таму што ёсць толькі 2 сезоны: целагрэечны і калі ты без целагрэйкі. А там з нас целагрэйкі. вырашаюць, апранаць піджак, не апранаць піджак, апранаць целагрэйку, не апранаць целагрэйку, апранаць шапку, не апранаць шапку. Пра асаблівасці яшчэ жаночай калоніі мы заўжды вельмі жартавалі, калі там раз на 3 месяцы праводзіць такія вялікія вобшукі на ўсёй калоніі, і там смешныя там вынікі ў мужчынскай калоніі. Знайшлі там 3 тэлефоны, там 2 самагонныя апараты, там што значыць жаночай калоніі? 3 кавалкі хлеба, там 1 іголка. Самае вялікае злачынства, якое можна здзейсніць на тэрыторыі, хаця пры гэтым мы ведаем, што там шмат крадуць, напрыклад, і з гэтым мала што робяць. Вынесці ежу са сталовай гэта проста крымінал. Да, это сапраўды вельмі сур'ёзнае парушэнне. Это пра тое, што мы просто живем в іншых умовах, і я часам прачынаюся і думаю, а ёсць шмат жанчын, якія там знаходзяцца, і нават калі вызваляць всіх палітзняволеных, яны будуць працягваць в этом знаходзіцца. Але гэта не значыць, што сістэма не мяняецца. Там, памятаеш, як нам распавядалі, там, і ты сама, можа быць, застала перыяд, наколькі лепш стала з ежай. Вось толькі што хацела табе сказаць, што калі я прыехала ў 21-м годзе ў калонію, ежа была непараўнальна горшая. Потым, калі я прыехала ўжо з другім прысудам, другі тэрмін адбываць, з'явіліся нейкія дзіўныя стравы кшталту біфаршэ, гэта запеканка, так, гратэн,
таксама што грэнкі гэта святое. Альбо там по медыцыне. Я памятаю, што нейкім там да таго, як я села в ПКТ, у нас прыходзілі, рабілі апытанне, якіх дактароў нам не хапае. Потым выходжу з ПКТ, бац, у нас ужо офтальмолог, хірург, там невролог. Яны прыходзілі, яны былі не на Але сталай яны былі аснове. вельмі часта. Раней ты магла патрапіць толькі раз на месяц да такого доктара, а тут ёсць кабінеце, куды ён прыходзіць, і ты можаш патрапіць там раз на тыдзень. Гэта, конечно, То бок ты лічыш, што гэтыя апытанні яны сапраўды на штосьці ўплывалі? Да, для мяне дзіўна, што яны самі так. Ну, то бок, калі б у нас больш запытвалі, чаго нам не хапае, як нам зарганізаваць, і прычым клёва, што это пытанні прыходзілі, праводзілі псіхолагіні, напрыклад, і это ты, каму ты як бы апрыоры больш давяраеш в калоніі. Ну, я скептычна стаўлюся да словаў давяраеш у калоніі. Ну, ладно, но у меня іншы падыход. Я там шмат каму давярала, і мне вельмі падабаліся некаторыя псіхалагіні, напрыклад, там, якія працавалі. І я хачу, каб мы спрыялі гэтаму развіццю, каб мы не крытыкавалі, не казалі, вы такія кепскія, у вас все так кепска, а спрабавалі нейкія канструктыўныя прапановы з надзеяй, што нас пачуюць і што падумаюць, што да, можа быць, сапраўды можна прыдумаць сістэму, па которой людзі будуць часто патрапляць не праз крутую лесвіцу, там ці на будучы кожны дзень не праз крутую лесвіцу, а дзе-небудзь хаця б на ўзроўні першага паверха. Ну, это так, з маіх мараў, да прыкладу. Ну, можа быць, вот прыдумаюць што-небудзь такое, я буду ўжо супер шчаслівая. Што мы можам зрабіць для тых, хто застаецца за кратамі? Думаць пра іх, падтрымліваць родных, перадаваць прывітанне, рыхтаваць штосьці да іх вызвалення тут. Я вельмі захапляюсь тымі, хто праактыўна гэта робіць, там та ж Марыя Калеснікава, там ці шмат хто яшчэ, які актыўна, там Марына Золатава, якія сустракаюцца з людзьмі, якія прымаюць рашэнне, спрабуюць іх чымсьці пераканаць, пра штосьці нагадваць. Это супер узровень, і вельмі важна гэта рабіць. Мы можам паміж сабою как бы казаць, штосьці прыгадваць, там хтосьці піша пра это пасты в Фейсбуку. Я не адчуваю в себе вот такой эмоцыі на сённяшні дзень в гэтым напрамку, але як мінімум падтрымліваць родных і тых, хто застаецца ў Беларусі пасля вызвалення, асабліва мне падаецца вельмі важным. Даводзілася чуць скептычнае стаўленне да паняцця сяброўства ў няволі. А для цябе ці існавала сапраўднае сяброўства ў калоніі за кратамі? Мне падаецца, што калі ты умееш сябраваць, калі ты умееш любіць, это універсальны механізм в табе, і неважна, куды ты патрапляеш, ты проста ім карыстаешся. І для мяне просто раскрылася. Мне падаецца, што в калоніях не дзіўна я навучылася больш давяраць людзям. Там знайшліся людзі, якія гатовы мяне падтрымліваць, слухаць, быць побач, сябраваць, і гэта сапраўды было для мяне такім вялізным адкрыццём. І праўда, я асабліва вельмі люблю і шаную гэтых людзей. І праўда, я ўпэўнена, што я буду працягваць сябраваць з імі яшчэ шмат гадоў. Я вельмі веру в сяброўства, вельмі веру в жаночае сяброўства, я вельмі веру ў любыя перспектывы росту чалавека, і я бачыла, як людзі інакш раскрываюцца в этом асяродку. Магчыма, прыгадаеш самыя цёплыя моманты, звязаныя з гэтым, кранальныя? Ну, прынамсі, у меня ёсць дазвол ад аднаго чалавека пра яе распавядаць, і вельмі шмат людзей, з кім я там сябравала, яны яшчэ працягваюць заставацца альбо ў Беларусі, альбо за кратамі. Я вельмі на іх чакаю, але вялізнае сяброўства, якое грэла мяне ўсе гэты час, гэта Марфа Рабкова. Вельмі важна захаваць людзей, з якімі ты была знаёмая яшчэ са свабоды, і таму, напэўна, і з Марфай, і з табой нам было значна прасцей падтрымліваць кантакт. Ён быў ужо базава даверлівы, таму што мы ведалі адна адну са свабоды. І з Марфай адбылося такое, што мы вельмі паглыбілі гэтыя нашы стасункі. І яе как бы вобраз і прыклад мяне вельмі натхняў і падтрымліваў увесь час. Калі я толькі патрапіла ў калонію, Марфа адразу, мы з ёй былі на адной змене, і яна ўвесь час амаль прысвячала тым, што яна мне распавядала, як ты што працуе, давала нейкія установкі, угаворвала, напрыклад, прызнаць віну. Для мяне той момант это быў вельмі складаны крок. Але яна кажа, з перспектывы такой, каб ад цябе адсталі, дзёргалі, таму што на той момант яна ўжо прыйшла пра шыза, яна была 2 разы па 10 сутак у шыза, яна ведала, наколькі гэта цяжка і непрыемна. Але гэта быў бар'ер для нас моцны, прызнаць віну. Мы не маглі яго пераадолець, і гэта было псіхалагічна цяжка зрабіць перад самой сабой. Навіта пра тое, што Марфа сказала, просто даверся мне, калі ласка, зрабі гэта для мяне, таму што я вельмі турбуюся за цябе, я не хочу, каб ты праходзіла маім маршрутам, калі ласка, зрабі гэта. І я сказала, я падумаю, я за месяц паспрабую прыняць гэта, і потым я гэта абавязкова зраблю, таму што ты просіш. І я вельмі удзячна Марфе, што яна вось так мяне правяла праз все гэтай просьбы, таму што прынамсі на некаторы час я сапраўды атрымала палёгку в калоніі. Нават у меня была магчымасць 2 месяцы хадзіць в спортзалю, это было неверагодна, на
тады у 24 годзе гэта было яшчэ магчыма, і хаця б некаторы час, няхай кароткіх, няхай цих 2 месяцы, я могла выдохнуць і знаходзіцца ў бяспечнай прасторы, і гэта ўжо таго каштуе. Да? Я просто паставілася гэта як да фармальнай паперкі, як да таго, што трэба просто напісаць, просто потым трэба было зачытаць на відэарэгістратар начальніцы атрада і ўсё. Ну, как бы, да, унутраная не до конца была, конечно, з гэтым згодна. Я не лічу, што я чалавек, які, ў прынцыпе, здольны не толькі што распальваць варожасць, а чалавек, які працуе з тэмай распальвання варожасці шмат гадоў, спрыяе максімальнай прынцыпам роўнасці, і, канечне, это все не пра мяне, гэта просто нейкая памылка. Ну, вот я разглядаю так. І я нават в апошнім слове ў судзе сказала, што, там, напрыклад, таго ж Мандельштама судзілі 2 разы і 2 разы рэабілітавалі. Я ўпэўнена, што аднойчы мяне рэабілітуюць. Это, дарэчы, мой план на праз некалькі гадоў распачаць працэс уласнай рэабілітацыі праз беларускія прававыя сістэмы. Ты вось сказала пра памылку. Як думаеш, а асабіста ты за час свайго зняволення рабіла памылкі? Мы все робім памылкі, мы дастаткова часта робім памылкі. Я думаю, што мае памылкі звязаны, канешне, не былі, і яны былі звязаны выключна з іншымі людзьмі, калі я штосьці зашмат сказала і пра іншых людзей. Там, да, вось гэта магло быць такое, за што мне было неёмка, за што магло іх нейк падставіць. Ну, не памылкі, ёсць проста рэчы, за якія, ну, можа быць, мне трошкі сорамна. Да? Я была вымушана трошкі прызнацца там з працоўнікам адміністрацыі, назваць адно імя чалавека, якая мне дапамагала актыўна, яна нават не 10-я катэгорыя. І вось гэта быў момант, за які мне цяжкавата. Але мне паабяцалі, што з ёй нічога не будзе, і гэта будзе сапраўды такія умовы, калі я ўжо была в ПКТ, і мне было цяжка ўвогуле ад чагосьці адмаўляцца. Ну, это вот такі, напэўна, выканалі абяцанне? Нібыта так. У мяне не было магчымасці з ёй кантактаваць, калі я выйшла, але па той інфармацыі, которую я сабрала, выглядае, што сапраўды у ёй глобальных праблем ніякіх не было, просто нас вот так ізалявалі адна ад адной. Мы з табой выйшлі ў сусвет, дзе вайна, рэпрэсіі і парушэнне правоў чалавека – гэта штодзённасць. А ці ёсць у цябе сілы працягваць праваабарончую дзейнасць у такіх абставінах? Мы можам думаць пра вайну, пра парушэнне, пра кепскае, можам заўважаць прыгожае, знаходзіць натхняльнае і думаць, што мы маглі бы зрабіць самі. Я не адмаўляю негатыўны бок этого свету, но я спрабую комплексна заўважаць і ўспрымаць і то, і то. І у мяне вельмі шмат натхнення, у мяне вельмі шмат імпэту. Я адчуваю пакуль што вельмі шмат сілаў у сабе, апораў і вот этой сацыяльнай падтрымкі, і я стаўлю перад сабой вельмі амбітныя мэты. Я не ведаю, канешне, наколькі это працягнецца, але пакуль выглядае так, што я дастаткова устойліва і што я магу шмат што рабіць, і таму я не баюсь там брацца з такі вялікія тэмы, як турэмная рэформа, няхай это зойме 10 гадоў бліжэйшых майго жыцця. Я гатова прысвяціць гэтаму свой час і сілы, і таму я бы вельмі хацела гэта рабіць. І сапраўды в гэтым свеце всего хапае, да, і вот я сёння была, напрыклад, на сустрэчы в мясцовым офісе Amnesty International, і для іх было неверагодна. Яны казалі, мы столькі пра цябе казалі, мы столькі пра цябе пісалі, мы распавядалі людзям тут у Польшы пра цябе, і так неверагодна, што ты зараз сядзіш побач з намі. Іх это вельмі радавала і грэла. Я быў такі жывы вынік іх працы, іх дзейнасці, і вось тое ж самае залежыць усё ад нас, наколькі мы актыўна гатовы вкласціся ў гэтай штосьці рабіць. Я не думаю, што свет стаў горшы. Я думаю, што свет такі, які мы робім яго самі. Я ў гэта працягваю верыць. Над чым табе хацелася б папрацаваць? Магчыма, свае нейкія творчыя задумы рэалізаваць, які не было магчымасці рэалізаваць, пакуль ты знаходзілася ў зняволенні? Ну так, я, напрыклад, не моцна магла штосьці пісаць, таму што не было часу і зразумела было, што это все знішчыць. І ўсё гэта даглядалася? І так, гэта даглядалася. Я трошкі сабе дазволіла папісаць в ПКТ, нічога з гэтага не выжыла. Я думаю, штосьці паспрабаваць аднавіць, как бы трошкі нейкія такое пісьмовае парабіць. Плюс, калі сидела в ПКТ, я вывучыла некалькі вершаў. Я хачу зараз рабіць са сваім сябрам, акторам, может быть, нейкае відэо гэтых вершаў пазапісваць. Пакуль я была ў зняволенні, моя сяброўка Ірына Рахоўская захапілася тэмай калажэй. Она стала рабіць вельмі такія кранальныя калажы. Гэта пра міграцыйны боль у тым ліку, пра нейкія вобразы людзей, пра нейкае наслаенне розных таго, што з намі адбываецца. І вот у меня зараз ёсць мара стаць куратаркай яе выставы, зрабіць ёй персанальную выставу. І вось мы гэта пачынаем абмяркоўваць. Таму у мяне вельмі шмат асабістых планаў. З асабістых планаў я вельмі перажывала, што в калоніі мне давялося есці зранку малочныя кашы, хаця не спажываю малочных прадуктаў. Я зрабіла адзінае такое выключэнне, таму што інакш было вельмі цяжка.
цяжка. І я себе суцешыла тым, што вось я выйду і абавязкова дзе-небудзь павалантэру з кароўкамі, буду даглядаць якіх-небудзь вызваленых там ці ўзростовых каровак, якіх там уратавалі ад скатабойні, чагосьці такога. Я зараз знайшла такі арганізацыю Польшы, нават уже падалася на валантэрства дваіх і вось чакаю ад іх адказу. Это вось такіх планаў бліжэйшых. А так асноўная частка вось майго часу это кантакты з людзьмі, я сустракаюся з імі, размаўляю з імі, спрабую зразумець, што я прапусціла за гэты час. Это вось гэты месяц я прысвяціла менавіта гэтаму. Пра людзей, але таксама і пра жывёлак. Я нядаўна пабачыла ў сеціве тваё фота з Эрыкам. Не зусім з Эрыкам, ён быў на экране, то бок цяпер не знаходзіцца побач з сабой у Варшаве, я так разумею, гэта твой сабачка, які ўвесь гэты час цябе чакаў. Хаця асобныя людзі спрабавалі табе давесці, што з ім штосьці кепскае здарылася. І вось ты пабачыла Эрыка, як гэта было, раскажы свае адчуванні і калі вы ўз'яднаецеся. Калі людзі сустракаюць мяне, першае, што яны запытваюць, кажуць, што там з псом, ці збіраешся ты яго забіраць, ці бачылася ты ўжо з ім. Калі я была затрыманая, асноўныя перажыванні былі вакол сабакі, у меня былі вельмі падрабязныя інструкцыі, у меня былі надзеі на некаторых сябровак, я думала, што яны змогуць яго забраць, але калі стала пытанне менавіта з кім ён будзе, дзе знаходзіцца, яны не змаглі ў той момант гэта зрабіць, і выклікаліся людзі, якіх я, там, напрыклад, недастаткова нават ведала на той момант. Аднаго чалавека я добра ведала, там другую дзяўчыну я недастаткова ведала, але яны яго забралі ў Чэхію і зрабілі яму проста лепшае жыццё. Ён жыве ў маленькім гарадку, у яго побач лес, возера, горы, і, праўда, вельмі добрыя умовы, вельмі добрыя людзі, там медычнае абслугоўванне, ён все мае. І на фоне гэтага разумееш, што это нават лепшае жыццё, чым было са мной там у гарадской кватэры. Магчыма, такога жыцця няма ў тых, хто казаў, што твой сабачка не жыве. Так, дакладна няма, я ўпэўнена, і ў мяне такога жыцця, я думаю, што не было, але магчыма будзе. І мы паразмаўлялі з іх новымі там бацькамі, як я іх называю, апекунамі, апекункамі, пра тое, што вельмі цяжка яго весці сюды ў Варшаву. Яму ўжо амаль 10 гадоў. І мы дамовіліся, што ён пакуль будзе там, я чакаю на легалізацыю на дакументы, магчымасць выезду, і першае, што я зраблю, гэта пойду да яго в Чэхію, як вы бачыце, ўжывую, і там будзем прымаць нейкае рашэнне. То бок, может быть, будзе мне прасцей да яго пераехаць, чым яму да мяне, паглядзім. А што вось акрамя такіх планаў творчых, валантэрства дапамагае табе разгрузіць нервовую сістэму па вызваленні на такой штодзённай аснове? Нейкія дробязі, маленькія радасці. Яшчэ да затрымання я вучыла сябе розным практыкам самаклопату, там я займалася ёгай, хадзіла на псіхатэрапію, вандравала, шмат гуляла па парках, вось там сабакі, это тое, што мяне сапраўды вельмі моцна падтрымлівала. І зараз, калі я апынулася на свабодзе, я спрабую аднавіць гэтыя навыкі. Я раблю зарядку, я зранку гуляю з псом свае сяброўкі па палях, там назіраю за жывёламі, за птушкамі, там паставіла спецыяльны прылады на тэлефон гэтай птушкі, можна фатаграфаваць, ён дапамагае вызначыць пра іх, там, напрыклад, такімі бёрдвотчынкам ужо невялічкім займацца. Там я ўжо з'ездзіла в Гданьск на мора на адзін дзень, і там сустрэлася з людзьмі. Я, дарэчы, планую таксама на мора паехаць. Так, ну і планую нейкія вандроўкі тут лакальныя, хаця па Польшы пакуль знаходжуся, ну вось будаваць гэтыя планы. Тут вельмі клёва людзі прапануюць бясплатную там і псіхатэрапію, і я хожу ўжо на йогу да вельмі цудоўнай дзяўчыны, якая абсолютна бясплатна мне гэта праводзіць індывідуальныя заняткі, таму што я маю трошкі праблемы з каленкамі, там за апошнія месяцы зняволення у меня з'явіліся такія праблемы. Ну, вось яна вельмі клапатліва, мне все дапамагае гэта аднавіць, гэтай практыкі, расслабляючы, там вось гэтай прагулкі, йога, людзі, там смачная ежа, там яскравыя колеры, там схадзіла адзін раз у музей, адзін раз там у тэатр. Это сапраўды тое, што мне вельмі грэе і падтрымлівае, і это все тое, што мне арганізоўваюць іншыя людзі. Я сама да гэтага амаль не прыкладаюся, я б сказала, да? Я просто натняюся, атрымліваю задавальненне, бясконца дзякую гэтым людзям, і вось нават набралася такой смеласці, завяла Інстаграм сабе, да? І зараз спрабую дзяліцца гэтым усім досведам з іншымі людзьмі і ўвесь час нагадваць пра тое, што да, ёсць яшчэ людзі, хто за кратамі з аднаго боку, і ёсць людзі, якім значна менш пашанцавала, чым мне, у якіх няма такой вялізнай падтрымкі. Так, пра гэта варта памятаць. Абавязкова падпішуся на твой Інстаграм, Наста. І вось ты сказала, што шмат падтрымкі і эмпатыі, я з табой абсалютна згодная. Мы, здаецца, першая партыя вызваленых палітвязняў, якая пакуль не зведала моцнай крытыкі. Калі ты публічны чалавек асабліва, і калі ты робіш нейкія заявы, нейкі стейтмент на публіку, то гэта, канешне, выклікае крытыку, і вельмі лёгка стацца як аб'ектам захаплення, так і аб'ектам крытыкі.
Але ўсё ж падтрымкі і цеплыні яе больш. Ну, пакуль што больш, я ўпэўненая, што нават тое, што зараз табе распавядаю, можа выклікаць шмат крытыкі, таму што не все заўжды разумелі, хто такія праваабаронцы, якімі жывуць каштоўнасцямі. Я абсалютна спакойна стаўлюся, я разумею, што я ніколі не буду падабацца ўсім, гэта нармальна, але ў той жа час я ведаю, што шмат людзей, якія могуць мяне падтрымаць, і больш за тое я хачу аднавіць некаторыя валантэрскія рухі. Там, напрыклад, каманда валантэрская Human Constant была на паўзе. Я хочу зараз її аднавіць, таму што на мае амбітныя планы патрэбна вельмі вялікая дапамога. Я буду максімальна збіраць вакол сябе ахвочых, дапамагаць на валантэрскіх асновах з рознымі ўзроўнямі задач, і спадзяюся, што такія людзі знойдуцца таксама. А да крытыкі я сапраўды гатовая з розных бакоў, неважна, хто гэта будзе, гэта свабода слова і права людзей штосьці крытыкаваць. Якую параду ты магла б даць былым палітвязням? Як жыць гэта складанае жыццё паводле Насты Лойкі? Не шукаць дакладных адказаў недзе, шукаць гэтыя адказы ў сабе, выміраць все па сабе і проста разумець, што цябе падтрымлівае, што цябе грэе. Гэта выклік, што мы апынуліся тут, і трэба сябе не будаваць гэта межы і краты ў галаве, што вызваляць саміх сябе, рабіць сябе свабоднымі кожны дзень самі. У меня были падрыхтаваны для тебе некоторые пытанні. Так, у тебя были пытанні, ты нават мне іх скінула. Так. Слухай, да калі гэта твои пытанні, давай ты будешь мне іх задаваць. Я іх памятаю. Ты іх памятаеш, цудоўна, давай. Это такія смешныя пытанні, мы можем, это формат бліца, як часам робіць в інтэрв'ю, я себе таксама в такой ролі паспрабую. Для мяне гэта ўсё упершыню пасля 5 гадоў, таму я не ведаю яшчэ, які дакладна гэта будзе фармат. Я хацела б, каб гэта была, ведаеш, такая сяброўская размова. Так, мне падаецца, у нас атрымалася сяброўская размова. Такая кулуарная, камерная сяброўская размова. Але твае пытанні да мяне. Да, у меня пытанні. Мы перажываем наш досвед часам праз нейкую іронію, таму, магчыма, частка маіх пытанняў будуць іранічныя. І першае маё іранічнае пытанне было звязана з тым, што памятаеш, кожную раніцу в калоніі пачыналася з таго, што мы вставалі і адразу пачыналі засцілаць наш ложак вельмі спецыфічнай форме, вельмі незвычайнай. Это называлася канверт, калі там ты закручваеш коўдру в эту прастыню, і трэба, каб яно прыгожа было. Трохкутнічкам акуратным ляжала. Тут 20 сантиметров, ты на далонь мераеш, тут 5 сантиметров. А ты вымірала калі-небудзь лінейкай? Я на далонь вымірала. На далонь? Там нашытак на далонь, я памятаю. Але в маіх атрядах, напрыклад, в адным маім атрядзе старэйшая секцыя, она зрабіла просто нацечкі на кожным ложку, і мы ведалі, як гэта рабіць. Вот пытанне да цябе было, як хутка ты магла гэта рабіць? Колькі ты зранку цябе звычайна займала часу, і як ты адчуваеш? Лічваючы, што мы ўвогуле зранку мелі, можа, хвілін 5-10, я думаю, што на пачатку мне гэта і займала рэальна 10 хвілін, потым некалькі хвілін, а потым гэта ўжо ўзровень про, гэта калі ты проста летам асабліва можаш скруціць гэту коўдру і проста раніцай трошкі разгладзіць гэты канверцік, і вось ён ужо ляжыць цудоўна на тваім ложку. Магчыма, яны думалі, што так мы лепш дысцыплінуемся. Так, і таксама ёсць шмат практык, які я не разумею, мне падаецца, не ўплываюць, акрамя таго, што псуюць нашу нервовую сістэму, і зранку это каштоўнасныя хвіліны забіраюць, але добра, што цябе это не траўмавала, і ты навучылася хутка гэта рабіць. І гэта цудоўна, але ўсё ж такі я бы прапанавала прыбраць гэтую практыку. Не ведаю, як ты, но я бы прапанавала ўсё ж такі. Запрапанавалі ўжо, лічы. Так, супер. Супер, наступнае пытанне. Ты вельмі добра шыла. Ты швачка. Это неправда. Это правда. Ты швачка 4-го разряду. У тебя швачный досвід больше, чем у меня у Марфи, наприклад. Это городская легенда. І я буду на это настойваць дакладна веду. Я апытывала людзей на гэты конт, і яны пацвердзілі так, што ты добра шыеш, табе давалі вельмі складаныя адказныя працэсы. А якія працэсы табе падабаліся больш за ўсё? Мне не падабалася шыць. Я табе адкрыю сакрэт. Не ведаю, якім чынам я атрымала гэты 4-й разрад, але можа аўтаматычна. Ты проста праз некаторы час машынальна твае рукі робяць так, як трэба. Мне падабалася, ведаеш, штосьці такое рытмічнае, як падрубка нізу. Напрыклад, вось складаны працэс. Это складаны. Ты кажаш, што гэта 5-й разрад. 5-й разрад. Я бы не змагла ніколі. Не змагла б. Мне, ведаеш, мне падабаецца, калі у мяне ўсё атрымліваецца. Як толькі я пачынаю касячыць, я адразу пачынаю нервавацца. Мне трэба было, каб яно выглядала проста выдатна і шыкоўна і найлепш, хаця падаецца, навошта. Мне увогуле не падабаецца шыць. Навошта я стараюся зрабіць перфекцыйна тое, што мне не падабаецца. А для кого ты шыла больш за ўсё, для якіх там воркаў? А мы шылі ўсе для сілавых структураў. Гэта было, я думаю, для дэпартаменту выканання пакаранняў. Вось гэтая пятністая форма, у якой яны ходзяць штодня, а таксама для КДБ.
Ага, то бок і КДБ, і нашы ахоўнікі могуць звярнуць увагу, што калі знізу вот эта вот прыгожанькая рыса падрубкі, гэта, магчыма, тваіх рук справа. Эксклюзіў. Так што да, няхай радуецца, што твои цудоўныя ручкі гэта рабілі. Ну пагадзіся, мы же, ну я прынамсі спрабавала вельмі зараджаць тое, што мы робім нейкімі пазітыўнымі эмоцыямі пра тое, што каб людзі былі дабрэй, там нікога не білі, не крычалі, а вот нейкія промені я заўжды дасылала. Апошняе пытанне. Якое мне было апошняе пытанне? Давай прыгадаем. Да, мне патрэбна... Там дакладна штосьці было пра калонію. Зараз я тебе нагадаю. Карысныя звычкі. Якія карысныя звычкі ты вынесла з калоніі? Менавіта, якія карысныя звычкі? Ну, дысцыпліна па часе. Я прывучыла сябе рабіць шмат якіх рэчаў руцінных і штодзённых па таймінгу. Гэта не значыць, што я 6-й ускокваю і пачынаю рабіць прыборку ў камеры. Не. І там засцілаць ложа канвертам. Але я прывучыла сябе да такой нейкай унутранай дысцыпліны, якая, я спадзяюся, мне прыдасца ў маёй журналісцкай працы і проста ў маім штодзённым жыцці, у нейкіх далейшых праектах. Менавіта працоўная такая дзелавая рыса з'явілася. Супер. Это значыць, мы можам знаходзіць штосьці карыснага для сябе нават в такіх умовах. Гэта вельмі добра. Дзякую за адказ. Мне вельмі падабаецца. А ты? Што карыснага для сябе? Акрамя ўключанага маніторынгу гэтых важных высноваў, звычка, вось такая звычка штодзённая. Ну, я заўжды не вельмі позна ўставала, але зараз я дакладна стала раней уставаць, асабліва з розніцай па часе. Ты рана ўстаеш? Ну, плюс-мінус зараз я недзе па мясцовым часці, там пазней за 7 я спрабую не ўставаць, прычым без будзільніка, как бы я сама прачынаюся, і гадзіннік паказвае, што я вельмі добра сплю, высокая якасць сну. З такіх звычак, напэўна, звычкі быць больш уважлівай да людзей, слухаць, часам не спяшацца, не рабіць высновы, дараваць людзям іх слабасці, прызнаваць іх асаблівасці. Это заўжды ва мне было, але паколькі мы былі вельмі канцэнтраваны, вельмі розныя людзі ў гэтай прасторы, у меня был асаблівы трэнінг на гэты конт інтэнсіўны, і мне падаецца, што я з ім добра справілася, сапраўды магла паладзіць па выніку з любымі людзьмі, наколькі б яны там нават агрэсіўнымі не былі. Гэта такі добры навык неканфліктнасці і такое знаходжання агульнай мовы, агульных тэмаў і павагі, і знаходзіць у людзей ва ўсіх штосьці прыгожае і цікавае.